Я нагадываю зноў-такі, што гэта праграма «Мова на нова», і сёння у нас чарговы госцік. Гэта Міхал Патоцкі. Ты палітычны аглядальнік выдання «Дзеннік газета «Праўда». Прывітанне, так, все правильно. Я хацеў цябе запытацца наконт твоей беларускай мовы, якая насамрэч вельмі здзіўляе. Адкуль яна? На практыцы. Я ніколі не вывучаў беларускую мову неяк там на універсітэце ці на падручніках. Калі я прыйшоў да працы, а я пачаў працаваць у журналістыцы ў 2008 годзе, і з самога пачатку я займаўся у тым ліку Беларусю. Мяне мовы ўвогуле заўсёды цікавілі. Я да гэтага, я яшчэ з таго пакалення, якое мела рускую мову ў школе ў Польшчы. Потым я вывучыў крыху украінскую мову, з якой я таксама цяпер працую. Таксама самастойна, так? Рускую у мяне яна была ў школе і потым ва універсітэце. Украінская мова, я трошкі там ходзіў практыкаваць, так? Але яна таксама паявілася сапраўды ўжо на практыцы ў працы, і калі я там чытаў кнігі, кніжкі ці музыку слушаў і так далей. І беларуская яна таксама прыйшла, я стараўся, магчыма, шмат чытаць па-беларуску, навіны, напрыклад. Я заўсёды свядома выбіраў навіны ў беларускамоўных рэсурсах, каб практыкаваць мову. Калі былі магчымасці папрактыкаваць таксама паразмаўляць па-беларуску, гэта таксама было вельмі крута, але гэта было ўжо не так проста. А так я штодзённа пачынаў свой дзень з навін з Расіі, Украіны і Беларусі, і я стараўся на нацыянальных мовах іх чытаць, таксама, каб практыкаваць. Неяк так выйшла. У твоім прафайле і ў месцы твоей працы, і ў нейкіх там іншых напісана, што ты карыстаешся ангельскай, ты карыстаешся роднай, зразумела, польскай і дадатковай пашлі славянскай мовы: украінская, беларуская, расійская. Таксама, што ты вывучаў, патлумач мне, што это такое, харвацкая, нямецкая, японская, эсперанта і што яшчэ? Румынская. У якой ступені ты гэтым валодаеш? Нямецкую мову у мяне была нямецкая мова таксама ў школе, у сярэдняй школе. Я яе вывучыў дастаткова добра, але потым яна прапала. Я вельмі добра магу сабе пайсці да нямецкага пабу і замовіць сабе піва і вінер-шніцел, але каб размаўляць ужо канкрэтна там пра палітыку, напрыклад, мяне вельмі цяжка. Толькі пасля трэцяга піва, так? Напэўна, так. Тады ўжо і іншыя мовы вельмі добра атрымліваюцца. Але я, напрыклад, магу прачытаць артыкул у Більдзе, які такі жоўтая газета, але там у Шпіглу ўжо праблемы ёсць. А іншыя мовы я ўжо так для сябе. Румынскую я цяпер па Duolingo сябе кожны вечар там сижу і раблю беларускія, румынскія там лекцыі. Я так падумаў, што калі я ўжо па-руску, па-украінску і па-беларуску актыўна карыстаюся, то яшчэ засталася Малдова з гэтых еўрапейскіх пасля постсавецкіх дзяржаў. І чаму не выкарыстаць гэтага для таго, каб вывучыць больш-менш румынскую. Каб разумець тое, што ў газеце напісана, і каб была магчымасць хаця б некалькі словаў, калі ты размаўляеш з нейкім там палітыкам ці экспертам, сказаць па-румынскі, і гэта адчыняе дзверы. Таму што, па-першае, ты заўсёды будзеш асацыявацца ім з тым палякам, які нешта там па-румынскі сказаў, таму што калі ў цябе там дзясяткі інтэрв'ю, ты проста забываеш гэтых журналістаў. А калі да цябе звярнуліся спачатку на румынскай, і гэта ж таксама па-беларуску працуе, таму што, напэўна, не ведаю, беларускіх палітыкаў, апазіцыйных палітыкаў, у іх таксама было шмат сотні інтэрв'ю з сотнямі журналістаў. А калі я хаця бы спачатку пару слоў скажу па-беларуску, гэта ўжо нешта, што, магчыма, яны будуць памятаць. Падзеліся мне, калі ласка, сваім уражаннем на побытавым, можа быць, узроўні ад сваіх паездак у Беларусь. Я быў першы раз, цяжка сказаць калі, таму што першы раз мяне не пусцілі ў Беларусь. Не пусцілі? Я паехаў калі яшчэ быў студэнтам, я паехаў на цягніку з Беластока ў Гародню, і там, фізічна я быў у Беларусі, таму што там пераход у Гародні на вакзале, але мяне тады не пусцілі ў Беларусь, анулявалі мяне маю візу, пашпарт, нічога не сказалі, чаму так. І гэта быў таксама вельмі цікавы досвед. Гасцінная краіна, так? Тады так. У нас быў план, мы з сяброўкай паехалі тады, быў план Гародня, Менск, Брэст, і не атрымалася. Канешне, таму што я думаю, што гэта была якраз першая гадавіна
выбараў 2006 года і магчыма яны там нешта там спадзяваліся што нешта з гэтага будзе і тут нейкія палякі прыязджаюць. А потым я ўжо афіцыйна ў 8 годзе як журналіст в'ехаў в Беларусь і што цікава адзіны раз калі мяне не ўпусцілі гэта тады калі я яшчэ журналістам не быў, а потым ужо неяк так атрымлівалася да 20-го года. На пабутовым узроўні ну мяне заўсёды прыемна было прыязджаць у Беларусь. Гэта было заўсёды цікава, заўсёды прыемна. І я меў свае месца ўжо ў Менску, дзе я любіў там пайсці ці вечарам, ці паесці. Меў свой гатэль, у якім я заўсёды затрымліваўся. Цяпер ён увогуле у супер месцы, таму што там ёсць трэцяя лінія метро, а тады яшчэ капалі. Гэта неяк было адзін з маіх горадаў Менск. Я адчуваў, што я вяртаюся на нейкае месца такое больш-менш знаёмае. Спору вам! Беларус усцешыцца і падзякуе за зычэнне. Расеец ці расейскамоўны можа нават абразіцца ды накінуцца з кулакамі, бо па-расейску спор гэта канфлікт, спрэчка, сварка. Але па-беларуску спор гэта удача, поспех, прыбытак. Таму, калі мы жадаем некаму спору у хаце, то гэта не канфлікту, а ўсялякай памыснасці, згоды ды ладу. Узгадайма тут радкі Наталлі Арсеньевай у духоўным гімне малітве «Магутны Божа». Дай спор у працы, штодзённай шэрай, на лусту хлеба, народны край. Інакш кажучы, паэтка папрасіла у Бога добраславенства для роднай старонкі. Спор вам у дзяжу, спор вам на хлеб. Гэтак прыгаворвалі раней, каб не зводзіўся хлеб у хаце. Спорны, у сваю чаргу, гэта зусім не спрэчны, а хуткі, паспяховы, напрыклад, спорная праца. Спорны дождж ці снег – гэта значыць густы, які хутка змочвае ці пакрывае зямлю. Спорныя гронкі ягад, густыя і буйныя, могуць быць таксама спорныя слёзы ды кроплі вады. Спорныя дровы – гэта значыцца добрыя, выгадныя, нядробныя і не сукаватыя. Спорны маршч складны і энергічны. Спорны бег жвавы і імклівы. А дзеяслоў спорыцца азначае удавацца, ісці паспяхова. Напрыклад, работа спорыцца, аж гарыць у руках. Прыспорыць гэта прымножыць, павялічыць, паскорыць. Хай вам лёс прыспорыць багацця. Можам таксама пажадаць. Дарэчы, ёсць у беларускай міфалогіі і такая постаць, як спорнік. Гэта дамавік, які прыносіць спор у хату. Спарыш – яшчэ адна міфічная істота ў выглядзе чорта ці птушкі, што прыносіць багацце або садзейнічае чараўнікам. Спарыш – гэта таксама два спараныя прадметы або плады ці каласы, якія зрасліся. Шаноўнае гаспадарства, таму я вам зычу як мага большага спору ва ўсіх вашых справах, ініцыятывах і пачынаннях. Хай усё у вас спорыцца ды прыспорвае, а дамавік-спорнік прыносіць вам у дом шчасця ў глечыках, спарышах. Слухай, а зараз у сеціве, менавіта ў тиктоку, нейкім цудам дахалерышча вельмі пазітыўных тиктокаў, нібыта ад палякаў пра тое, якая кайфовая Беларусь. Як ты ўжо не на побытавым узроўні, а як палітычны гадальнік можаш гэта патлумачыць? Ну, гэта таксама і пра Расею. Я думаю, што гэта не выпадкова і пра Расею, пра Беларусь вельмі шмат гэтага ёсць. Ну, доказаў у мяне, канешне, няма, але... Адчуванні такія? Але адчуванне такое, так. Ведаеш, ну, канешне, я памятаю, напрыклад, калі да Менску у час адлігі ў нашых зносінах паехаў наш маршал Сенату, і ён, калі вярнуўся, ён таксама распавядаў, як чыста ў Менску, самае чыстае место на глобусе. Самое чистое место на глобусе. Это па-расейску, але гэта цытата з беларускай песні. І, ну, канешне, на першае ўражанне гэта так, што там вельмі чыста, вельмі акуратна і вельмі упарадкавана. Але за гэтым парадкам, ну, там ёсць нешта такое, што можа насторожыць. І я думаю, што калі ты бачыш адно, а не бачыш другога, значыць, што ты неяк не так глядзіш сітуацыю, альбо вельмі наіўна, альбо не разумееш, альбо ўсё разумееш, але неяк так не хочацца казаць у голас. Ну, неяк так.
Про то, что схавана, ты написал, правильно будет сказать, ты был кіраваў проектом книги про белорусских журналистов, партизанцы назывался. Як человек, який працуе, займаецца гэтай профессией у демократичной краине, скажи, не ведаю, что тебе больше за все уразило, калі вы подрыхтовывали весь проект до вёрсткі? Я думаю, што мужнасць гэтых усіх герояў, таму што здавалася мы... Давай патлумачым. Польскія аўтары з розных абсалютна медыяў, кожны взяў тую гісторыю таго журналіста, які быў рэпрэсаваны, і проста яе апісаў. Так, давай, канешне, пра гэта скажам. Гэта было пасля гісторыі з Раманам Пратасевічам, і Арлета Бойка, якая тады працавала на польскім тэлебачанні, придумала, што давайте напішам, давайте неяк дапаможам беларускім медыа. І придумала такую канцэпцыю, каб узяць журналістаў са ўсіх магчымых польскіх СМІ. Кожны хай напіша гісторыю аднаго журналіста ці аднаго журналіста, і мы гэта апублікуем, грошы з гэтага павінны пайсці на падтрымку ці дапамогу беларускім СМІ. Мы так зрабілі, я быў рэдактарам гэтай кнігі, і гэта быў вельмі цікавы досвед, таму што мы рэальна ўзялі людзей са СМІ, якія ўвогуле не кантактуюць між сабой. У нас вельмі вялікая палярызацыя, ёсць СМІ, якія падтрымліваюць, скажам, сённяшнюю апазіцыю, ёсць СМІ, якія падтрымліваюць больш сённяшнюю ўладу, ёсць СМІ больш-менш неўтральныя, і ім не было дзе спаткацца, так? Не было дзе спаткацца. Яны практычна не кантактуюць. У іх ёсць свае арганізацыі аддзельныя, у іх ёсць свае нейкія там мерапрыемствы, узнагароды і ўсё іншае. А нам гэта ўдалося, і гэта было вельмі крута, сапраўды. Ну і, канешне, калі мы працавалі над гэтым праектам, там былі і журналісты, якія так ці інакш займаліся Беларусю і ведалі пра гэты кантэкст. Але былі таксама журналісты, якія практычна нічога пра Беларусь не ведалі, акрамя нейкіх там загальных агульных... Чысты аркуш паперы, каб эмоцыі былі. І я думаю, што асабліва для іх найбольш тое, што ўразіла, гэта наколькі розныя ўмовы прафесіі. Тыпу гэта мы робім адно і то же, а ўсё ж такі, тое, якая можа быць цана гэтай працы, гэта вельмі адрозніваецца. Я думаю, што для гэтых журналістаў, для якіх гэта была нейкая такая першы крок у Беларусі, гэта было вельмі важна і цікава. Таксама, каб потым распавядаць. Ну, это быў хутчэй шок? Думаю, да. Таму што, ведаеш, шмат людзей тут агульна ведае, хто такі Лукашенка, што былі пратэсты, але, напрыклад, калі ты ім пачынаеш распавядаць пра тое, што цяпер улады канфіскуюць там кватыры тым, хто з'ехаў на эміграцыю палітычную, так? Альбо што яны ходзяць па іх родным, альбо пра ўсе гэтыя канкрэтныя ўжо гісторыі, альбо што адбываецца ў турмах з палітняволенымі, гэта да сённяшняга дня гэта, канешне, шок для шматлікіх палякаў. Я разумею, што сацыялогія гэта не твой профіль, але ўсё ж такі вельмі агульна. Як чалавек, які жыве тут, ці ўяўляеш ты уяўленне сярэднестатыстычнага паляка пра Беларусь? Да 20-го Які набор стэрэотыпаў? До 20-го года гэта быў Лукашенко. І все. І все. Пасля 20-го года гэта быў Лукашенко, пратэсты Святлана Ціхановская. Я думаю, што не шмат... Ну і цяпер яшчэ потым дайшла да гэтага міграцыйная крыза, канешне, на мяжы, якая так ці інакш таксама звязана з Лукашенкам, але, неяк так. Палякі вельмі мала ведаюць пра Беларусь. Я, напрыклад, часта сустракаўся калі людзі ведалі ўжо, што я езджу ў Беларусь, пастаянна. Мяне пыталі, ці там ёсць у Беларусі інтэрнэт, напрыклад. Ты любіш паўтараць гэты мем наконт таго, што палякі ездзяць у Беларусь за грэчкай. За грэчкай, Чаму так. ты яго так любіш? Таму што ён вельмі кантрастны. З рэальнасцю, з рэчаіснасцю. Это бздура такая. Гэта такая бздура, да, якой, калі ты так. Мяне яшчэ вельмі падабаецца тое, што Лукашенко заўсёды казаў, што ў Польшчы пануе рэжым Дуды. Калі б ён знаў увогуле, як выглядае палітычная сістэма ў Польшчы з прэзідэнтам, які не вельмі шмат можа зрабіць, гэта таксама мяне, але гэта такі, ведаеш, ужо юмар для тых, хто больш разбіраюцца ў палітыцы, напэўна, ў Польшчы, але таксама гэта мяне вельмі падабалася. Рэжым Дуды і палякі за грэчкай у Брэсце. З грэчкай у вас все нармалёва? З грэчкай ўсё нармалёва. Па-першае, ўсё нармалёва, а па-другое, ў Польшчы не упатрабляецца шмат грэчкі, сапраўды. Гэта не артыкул першай патрэбы, як бывае ў Беларусі. Акрамя таго, я быў у Брэсце, я там шмат палякаў у магазинах за грэчкай не бачыў, калі чэсна. Ты узгадаў міграцыйны крызіс. Ці верыш ты, што ўсё ж такі на мяжы нашых краінаў будзе пабудаваная гэта сценка, такая, па прыкладу ружовых мараў Трампа,
ці будзе вось гэтае міннае поле. Ну, сценка яна ўжо будуецца, практычна там пабудованая. Міннае поле пакуль яго не будзе, таму што мы пакуль што адазвалі, выпісаліся з канвенцыі, якая забараняе міны. Но але гэта на ўсякі выпадак. Это не так, што мы там заўтра у нас будуць міны на мяжы. Я так разумею, што гэта калі мы, напрыклад, паглядзім і пабачым ля беларускай мяжы беларускіх расійскіх салдат, якія гатуюцца да таго, што было ў 22-м годзе на мяжы з Украінай, то якраз трэба імець гэтую дакументальную базу, каб была магчымасць легальна паставіць там міны. Але гэта на такі выпадак, я так гэта разумею. Я думаю, што 22-гі год і саўдзеў беларускага рэжыму ў агрэсіі супраць Украіны, ён паўплываў у тым ліку на тое, як палякі думаюць пра Беларусь. Негатыўна, канешне. Незалежна ад таго, што, я думаю, не ведаю, 90 ці 80% беларусаў, якія жывуць у Польшчы, гэта тыя беларусы, якія з'ехалі адтуды па палітычных, больш-менш палітычных прычынах. Не ўсе, канешне, там паўчаствавалі ў пратэстах, але так ці інакш яны не вельмі кахаюць Лукашенка. Тым не менш, у шматлікіх палякаў, канешне, і гэта, напрыклад, па сацыялогіі было відавочна, што ты бачыш на адсоткі, і пасля 22-го году сімпатія да беларусаў упала. Не ведаю, канешне, наколькі... В топе, в антырэйтынге, мы здесь вельмі высока. Неяк так. І гэта павязанае, канешне, перадусім з міграцыйнай крызай, з Лукашэнкам і з агрэсіяй супраць Украіны. Наколькі я разумею, што вот мігранцкую карту разыгрывалі таксама і вашай палітыкі падчас прэзідэнцкай кампаніі, якая была. Як бы ты мог, не ведаю, што бы ты мог сказаць пра тыя настроі, якія зараз пануюць у польскім грамадстве наконт мігрантаў? Палітыкі граюць антымігранцкім кліматам, які ўтварыўся не толькі ў Польшчы, але і ў шматлікіх іншых краінах Еўропы ці Захада, і яны будуць на гэтым граць. Таму трэба вельмі уважна следзіць за зменамі ў заканадаўстве ў Польшчы, каб ведаць, што можа ці пагражаць, ці якія тут таксама, як гэта перакладаецца на канкрэтную ўжо сітуацыю беларусаў з легалізацыі побыту, напрыклад. Я ведаю, што не ўсё так проста, вялікія чаргі і так далей. І, напрыклад, калі да гэтага Польшча без там вялікіх праблемаў давала гэтыя дакументы падружы для беларусаў, якім там пратэрмінаваліся пашпарты праз палітыку рэжыму, то, магчыма, гэтая атмасфера агульная можа дайсці да таго, што з гэтым будуць праблемы, што хтосьці скажа, што а чаму нам трэба даваць нейкім людзям, у якіх няма дакументаў, так, напрыклад. Хаця, трэба сказаць, што тое, што кажуць цяпер, напрыклад, палітыкі, крайне правыя палітыкі, якія гэтую супрацьміграцыйную кампанію праводзяць, яны не кажуць нічога супраць беларусаў. Гэта, не ведаю, наколькі гэта можа быць пазітыўнай навінай для беларусаў, але, хаця б толькі. Добра, у меня, в принципе, все скончыліся пытанні. Давай дзеліць Міцкевіча і разыходзіцца тады. Дзякуй вялікі. Гэта перадача «Мова на нова». З намі быў Міхал Патоцкі. Дзякуй вам за вашу увагу, а табе за твой час. Дзякуй вам.